Дом, дзе жывуць кветкі. У прамым сэнсе ў будынку Максіма Шабана і Яўгена Тромзы яшчэ ў кастрычніку часова прапісаліся каля 45 тысяч пераборлівых прыгажунь. Для іх камфорту створаны ўсе ўмовы, наладжаны тэмпературны рэжым і вентыляцыя. Па 12 гадзін за электрычнае сонца. І старанні некалькіх месяцаў былі недарэмнымі. Вот эти цветы называются фанфурту. Значит, высаживали мы их, собственно, как и все остальные, в конце октября, начале ноября месяца, когда позволила уже температура. Здесь вот непосредственно этот цветок мы можем наблюдать, да, у него получилась хорошая длина, более 50 сантиметров. Чаша бутона, которая порядка 7-8 сантиметров, это говорит о том, что цветок вышел достаточно хорошим. У статыстычных лічбах 11 гатункаў. Кожны адбіралі па сваіх крытэрыях, сярод якіх колер, даўжыня і, вядома ж, прыгажосць. Зараз напярэдадні першага вясновага свята ідзе падрыхтоўка да продажу. Кветкі зразаюць і адбіраюць па гатунках. Я уже наблюдал за цветами давно, как люди занимаются этим. Мне это очень нравилось. Вот 3 года назад я первый раз посадил цветы. Конечно, это было все так неизведанно. Это очень приятная работа. Вот посмотришь на вот эти вот все цветы, которые есть. Вот каждый цветочек какой-то женщине или девушке принесет самые положительные эмоции, когда ей его подарят. Падрыхтаваліся да свята і на прадпрыемстве «Камунальнік». Уразіць гараджан ёсць чым. У цяпліцах больш за 70 тысяч цюльпанаў. Расцвілі духмяныя нарцысы і гіяцынты. Ёсць і пяшчотныя фрэзіі. У аранжарэях і незвычайныя кветкі, напрыклад, кала эфіопская. І, канешне ж, каралева кветак. Усяго ў цяпліцах 11 гатункаў руж. Гэта світаваланж. Яго адметнасць пяшчотны ружовы колер, ёсць і больш яркія прыгажуні. Усяго да свята вырасцілі 10 тысяч руж, а ў 100 разоў больш кветак, сярод якіх добра вядомыя аксаміткі, петуніі, пеларгоніі, дыхонтры, бальзаміны, сільвіі, віёлы і бегоніі, будуць радаваць гараджан на клумбах Брэста ўвесь юбілейны год. Зараз узгадняюцца планы па азеляненні. Если говорить касательно ассортимента, то мы его каждый год немножко расширяем, пробуем какие-то новые виды, из которых есть и декоративно-лиственные, декоративно-цветущие растения. Отдельное внимание уделяем ампельным растениям. Хотелось бы увеличить вертикальное озеленение в этом году на центральных улицах. Квітнець Брэст пачне паступова. Першымі парадуюць гіяцынты і мускары. Іх высадзілі яшчэ восенню. Асноўныя ж работы на кветніках пачнуцца ў маі, а пакуль рыхтуюць сажанцы. Это бегония вечно цветущая, вечно зеленая. Она очень красивая, декоративна в использовании на городских территориях, в частности в озеленении на клумбах. Я думаю, к тысячелетию наша продукция будет пользоваться спросом не только для озеленения городских территорий, к нам будут обращаться также и предприятия, потому что думаю, что они тоже с достоинством захотят встретить праздник, большой праздник нашего города. Такім чынам, кветка па душы знойдзецца кожнаму, абяцаюць кветкаводы і пераконваюць, узняць настрой і падарыць прыгажосць зусім не складана. Яўгенія Мароз, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».